Добрый вечер, камусьці добрай раніцы, а камусьці можа і добры дзень. Михаил ва Украине. А не Так. на. Яшчэ раз. То есть Митя не только мову учить, а еще и правильно называть Украину. Договорились. Мы беларуская дыаспара ва Украіне. Рады вітаць усіх удзельнікаў і шаноўных гасцей гэтай імпрэзы. Сёння ва ўкраіне ўжо створана некалькі ініцыятыўных груп і арганізацый, якія аказваюць разнастайную дапамогу беларускім рэлакантам. Гэта і Фры Беларусь цэнтр, і беларускі дом ва ўкраіне, і родны кут, і іншыя арганізацыі. Але для кансалідацыі намаганняў беларускай дыаспары у рамках проекту «Народные амбассады» мы ствараем информационный центр Беларуси во Украине. И вельмі рады, что ў такія няпростыя часы беларусы всего свету падтрымліваюць адзін аднаго і аб'ядноўваюцца ў адзіным руху солідарнасці. Мы бачым асноўнай задачай цэнтру інфармаванне украінскай грамадскасці аб сітуацыі ў Беларусі, актыўнасцях беларускай дыаспары як ва Украіне, так і за яе межамі. Сьогодні білоруська діаспора України відкриває інформаційний центр Білорусі в Україні. Живе Білорусь!